Добрый день, спадар Рыгор. Добрый день, рады бачыць. Ну, я так зразумеў, што вы ўсё-таки вырашылі займець міністэрскую пенсію і таму вырашылі пайсці ў дэпутаты Палаты прадстаўнікоў. Ну, каб атрымаць міністэрскую пенсію, трэба пабыць 2 разы дэпутатам Палаты прадстаўнікоў. Аднаго раза малавата. Ну, скажыце, вот няўжо ваш земляк, кіраўнік Беларусі Александр Рыгорович, з якім у вас нібыта такія, ну не скажу сяброўскія, но нармальныя адносіны, не зробіць вам такі падарунак, там нармальную пенсію? Мне прыйшлось праходзіць дабівацца пенсіі праз 3 суды прайсці. Рыгор Кастусёў, старшыня партыі Беларускі народны фронт. Такім чынам, спадар Рыгор, ўсё ж такі, калі не за пенсіяй, то навошта вы ідзеце ў Палату прадстаўнікоў? Ну, это такое пытанне, з аднаго боку оно лёгкае, з другого боку вельмі складанае. Можа быць два адказа, лёгкі і складаны. Вот, калі сказаць, чаго я прыйшоў у палітыку, або выбары гэта палітыка, то я прыйшоў у палітыку ў далёкіх 80-х гадах мінулага стагоддзя. Далей гэту палітыку працягнуў, ведаючы, што для жыцця, для майго асабістага жыцця, для майго асабістага лёсу гэта палітыка мне станоўчых вынікаў не прынясе. У плане матэрыяльным для мяне гэта палітыка была больш задавальненнем у плане маральным. У мяне быў заўсёды выбар. Быў выбар і ў 90-х гадах, у чыю каманду пайсці. Земляка. І мне былі канкрэтныя прапановы, што давай да нас, пакуль не позна. Гэта быў... А хто канкрэтна прапановваў? Ну, таго чалавека ўжо на свеце няма, яго лёс трагічны склаўся. Але проста так атрымалася, што мы з ім па жыцці сябравалі. Мы былі разам на курсах павышэння кваліфікацыі паўгадавых у 1987 ці 86 годзе. Так паўгадавыя курсы, дзе рыхтавалі людзей на перспектыву на высокія пасады. Я выбор рабіў паміж матэрыяльным планам і маральным. Усё ж такі маральны прынцып у мяне застаўся на больш высокім узроўні, хоць я разумеў, што ў матэрыяльным плане я многа губляю. Вы ўжо ў той час не верылі у маладога і перспектыўнага прэзідэнта, якога цягнулі наверх, в прынцыпе, такія знакавыя да Беларусі людзі? У мяне на той час былі ўжо, так можна сказаць, жыццёвыя напрацоўкі у адносінах з Александром Лукашэнкам яшчэ з 1988-89 года, калі адбывались першыя сапраўдныя выбары у Верховны Савет Саюза. Ну, наколькі сапраўдныя, мне цяжка сказаць, але тады якраз па Магілёўскай акрузе Александр Лукашенко сапернічаў з Кебічам. І я тады быў вельмі маладым дырэктарам Саўгаса. Мы былі калегамі, правда, у розных раёнах, суседніх раёнах. Я быў у Белынскім раёне, ён быў у Шклоўскім, і я тады падтрымаў Александра Лукашэнку. Мабыць, адзін з кіраўнікоў на тэрыторыі Магілёўшчыны в адкрытую падтрымаў. Як мне сказалі ў райкаме партыі, ты пашоў супраць лініі партыі, ты не разумеў лініі партыі. Ну, вось я быў такім чалавекам. Калі чалавек памятае дабро, то павінен неяк вам аддзячыць. Ну, ведаеце, хай дэпутацкім мандатам. Многія і палітыкі, і журналісты прагназавалі вынікі станоўча для мяне і ў 12 годзе, і ў 16 годзе, хоць я і тады не верыў гэтым прагнозам. Да гэтых прагнозаў я скептычна адношусь і зараз. Такім чынам, вяртаемся да пытання. Вы ўдзельнічаеце ў чым зараз? Я ўдзельнічаю не ў выбарах, я ўдзельнічаю ў выбарчай кампаніі. Выбараў няма. А для чаго выбарчая кампанія? Я паўтару словы вядомага нашага метадолага Владзіміра Мацкевіча. Удзелам у гэтай кампаніі і заклікам галасаваць за вас вы падманваеце выбаршчыкаў сваіх. Я думаю, што я выбаршчыкаў не падманваю. Вось
тое, што я кажу пра выбары, пра выбарчую кампанію зараз, а я кажу тое, што я думаю, я кажу праўду, а Беларускі народны фронт заўсёды людзям казаў праўду. І з гэтай праўдай мы на гэтую выбарчую кампанію ідзем і зараз. Мы ідзем да людзей і ідзем на выбарчую кампанію для таго, каб паказаць і агучыць сваё меркаванне пра тое, што адбываецца ў Беларусі зараз. І ў плане эканомікі, і ў плане палітыкі, і ў плане правядзення выбарчых кампаніяў, і ва ўсіх іншых планах. І паказаць праз удзел, праз працу ў рамках кампаніі права выбара па арганізацыі назірання з іншымі палітычнымі сіламі Беларусі, як у Беларусі праходзяць выбары. Што выбараў у Беларусі няма. А як можна гэта паказаць? Як гэта можна адзначыць? Як гэта можна заўважыць? Менавіта праз назіранне і праз свой асабісты удзел. Ну, давайте уявім, што у выбарчай кампаніі па той акрузе, дзе я вылучаюсь, няма Рыгора Кастусёва. Да прыкладу. Улады вылучаюць некалькі сваіх асобаў, праводзяць прыгожа, празрыста выбарчую кампанію. Мы за этой кампаніяй назіраем. І што мы заўважым? Парушэнняў няма. І што мы можам сказаць і паказаць беларускай грамадскасці? А што мы можам паказаць свету? Што выбары адбылись празрыста, выбары адбылись чэсна, выбары адбылись справядліва. А вось менавіта дзеянні камісіі, дзеянні беларускіх уладаў у адносінах да апазіцыйных кандыдатаў, у тым ліку да мяне, это і ёсць. А мы гэта ўсё назіраем, мы за гэтым ўсё асочваем, гэта і ёсць факты фальсіфікацыі выбарчых кампаніяў, якія праводзяцца ўладамі. І фальсіфікацыі з падлікам галасоў, і фальсіфікацыі з яўкай, і фальсіфікацыі з правядзеннем галасавання на даму выезднога галасавання, і фальсіфікацыі з правядзеннем датэрміновага галасавання, і фальсіфікацыі з тым, як людзей гоняць, студэнтаў асабліва гоняць на гэту выбарчую кампанію для ўдзелу для галасавання. Вось мы гэта ўсё фіксуем. І менавіта праз фіксацыю вось гэтых парушэнняў, праз свой удзел мы і можам зафіксаваць тыя парушэнні, якія адбываюцца з боку беларускіх уладаў. Ну добра, зафіксавалі вы гэта ўсё. І што? Вот я удзельнічаю, это ўжо у мяне 5-я выбарчая кампанія па выбарах дэпутатаў Палаты прадстаўнікоў. І я памятаю добра, на пачатку 2000-х гадоў меркаванні беларускіх выбаршчыкаў у адносінах да выбарчых працэсаў раздзялялись такім чынам. 10%, 70, 80 схіляліся да таго, што выбары ў Беларусі сапраўдныя, празрыстыя, і толькі 20%, может быть 30, былі упэўнены, што выбары адбываюцца непразрыста, з фальсіфікацыяй вынікаў галасавання, ну і так далей. За вось гэтых 10-15 год меркаванні грамадзян па колькаснаму складу рэзка памянялись. Зараз ужо пад 80% грамадзян Беларусі упэўнены ў тым, што выбары ў Беларусі нечэсныя, непразрыстыя, з фальсіфікацыяй падліку галасоў і так далей. І толькі 20-30, можа быць, ну, па максімуму 30% упэўнены, што выбары чэсныя, справядлівыя і так далей. Тым не менш, вы ўсё ж такі ідзеце, атрымалі пасведчанне кандыдатаў ў дэпутаты праз партыйныя спісы? Так. Такім чынам, вы не хадзілі па кватэрах сваіх выбаршчыкаў, не гаварылі з ім, не атрымлівалі ад іх подпісы, не чулі ад іх, што яны думаюць, не давялося ўгаварваць іх, падпішыце за мяне, а не за майго канкурэнта. На самым пачатку выбарчай кампаніі я таксама, як і іншыя многія прэтэндэнты ў кандыдаты, зарэгістраваў сваю ініцыятыўную групу. І мы на самом пачатку спрабавалі збіраць і подпісы. Але надалей мы ад гэтай працы адмовілись. Чаму адмовілись? Бо на адным з этапаў збору подпісаў мая асноўная прэтэндэнтка, дзеючы дэпутат па 95-й Купалаўскай акрузе, Сайганова, распачала сустрэчы з выбаршчыкамі. І ў аб'яўках аб гэтых сустрэчах было пазначана, што адбудуцца сустрэчы з кандыдатам у дэпутаты па 95-й Купалаўскай акрузе Сайганавай. Разумееце? Яшчэ ў час збору подпісаў. Я з прыкладаннем доказаў напісаў заяву ў 95-ю акругу
у 95-ю камісію дакладней, аб гэтых парушэннях заканадаўства з боку Сайганавай. Што адбылося далей? Камісія разгледзела маю заяву, не запрасіўшы мяне туды, і вынесла папярэджанне не Сайганавай, а вынесла папярэджанне мне. Дакладней, не мне асабіста, а вынесла папярэджанне маёй ініцыятыўнай групе. Атрымалось наадварот. За что? За што? Што быццам бы моя ініцыятыўная група Лезла не ў свае справы. праводзіць пікеты па збору подпісаў з парушэннем беларускага заканадаўства. Ведаючы падыходы беларускіх уладаў, што на зборы подпісаў яны звычайна найбольш ставяць прыпонаў па рэгістрацыі кандыдатаў, мы адмовіліся ад далейшага збору подпісаў, і я прыняў рашэнне падаваць дакументы на вылучэнне ў якасці кандыдата толькі партыйнае вылучэнне. І як паказалі вынікі, мы бачым, што па збору подпісаў не зарэгістравалі ні Канапацкую, ні Анісім, ні Губарэвіча і многіх іншых беларускіх палітыкаў. І мы ўпэўнілі, што менавіта вылучэнне праз партыйныя спісы, праз з'езд, гэта найбольш моцны аргумент для беларускіх уладаў, дзе беларускім уладам контраргументаў знайсці больш складана. 95-я Купалаўская акруга, гэта Мінск. Так. Вы самі здалёка не з Мінска. Чаму вы здрадзілі сваім выбаршчыкам? Ну, нельга сказаць, што я здрадзіў. Па той акрузе, у тых рэгіёнах, у тых раёнах, якія ўваходзяць у Шклоўскую выбарчую акругу нумар 90, падраслі шэраг мясцовых палітыкаў, якія здольны таксама вылучацца ў якасці кандыдатаў дэпутаты. З другога боку, маё рашэнне вылучацца па 95-й акрузе – гэта рашэнне, супольнае рашэнне кіраўніцтва партыі БНФ, не толькі маё асабістае, а я павінен прыслухоўвацца і да сваіх намеснікаў, і да іншых сяброў партыі, актывістаў, якія ўваходзяць у кіруючыя органы. Таму я, як старшыня партыі, пагадзіўся вылучацца менавіта па 95-й акрузе. Чаму яшчэ 95-я акруга? Бо у 95-ю акругу уваходзяць участкі для галасавання за межамі Рэспублікі Беларусь. Тут яшчэ ёсць свой і палітычны крок. Вызваліў месца для вылучэння па Шклоўскай акрузе іншым палітыкам і менавіта вылучаюся па той акрузе, дзе будуць галасаваць выбаршчыкі за межамі нашай краіны. Добра, давайте вернемся яшчэ крыху, можа быць, да гісторыі, але і да сённяшняга дня. Ёсць такія страхі, што, маўляў, прыйдзе выстане Кастусёў да ўлады прыйдзе і прымусіць усіх займацца сексам толькі па-беларуску. Ну так і што ад вас чакаць? І як людзі могуць да гэтага ставіцца? У мае жыццёвыя планы як палітыка у выніку перамогі партыі БНФ на выбарах любога фармату ёсць такі падыход. Мне бы хацелось, каб, напрыклад, палякам, якія жывуць у Беларусі жылось лепш, чым палякам, якія жывуць у Польшы. Або літоўцам, якія жывуць у Беларусі, жылось у Беларусі лепш, чым літоўцам, якія жывуць у Літве. Такія ж падыходы і па рускіх, і па ўкраінцах, і па іншых нацыянальнасцях, якія пражываюць у Беларусі. Вось у партыі БНФ такія падыходы. Ну, это вы зараз пра халадзільнік, а пра мову? Пра мову. Вы заўважце, што Беларускі народны фронт у сваіх праграмах пазначае, што неабходна адраджэнне беларускай мовы і адраджэнне моваў іншых нацыянальнасцяў, якія пражываюць на тэрыторыі Беларусі. Мы і за развіццё украінскай мовы, і мы спрыяем навучанню украінскай мовы, тых людзей, хто хоча вывучаць украінскую. Мы спрыяем і развіццю польскай мовы. Мы ставімся прыхільна і да развіцця літоўскай мовы для грамадзян, якія пражываюць у Беларусі, для літоўцаў і іншых моваў. Таму, наадварот, БНФ у адрозненні ад беларускіх уладаў найбольш спрыяе развіццю моваў іншых нацыянальнасцяў, чым беларускія ўлады. Вы заўважце, мы на баку Саюза палякаў, неафіцыйнага Саюза палякаў. Мы падтрымліваем іх. А беларускія ўлады не даюць Саюзу палякаў працаваць на тэрыторыі Беларусі і здзяйсняць тыя мэты, якія запісаны ў праграме Саюза палякаў.
Таким же чином мы сприяем и развитию украинской супольности. Ну, наколькі мы можем спрыяць. Таму все атрымліваецца наадварот. На словах беларускія ўлады кажуць так, але яны робяць усё на практыцы, каб мінімізаваць развіццё моваў іншых нацыянальнасцяў, у тым ліку і беларускай мовы. Пра Рыгора Кастусёва ўжо ходзяць і такія анекдатычныя чуткі ў шклове, што Рыгор Кастусёў, калі сыходзіў з працы, то на той стул, на тое крэсла дырэктарскае начараваў, што зараз дырэктара не ўжываюцца на той пасадзе, калі іх туды запрашаюць. Вот, каб вы зразумелі, до 17-го года на былым маім месцы працы змянілася 12 дырэктароў, 6 з іх пасадзілі, а пасля 17-го года я ўжо не ведаю, колькі іх яшчэ змянілася. Вот апошні дырэктар папрацаваў так усяго 4 дні. 4 дні збег адтуль. Таму... Паспеў збегчы? Паспеў збегчы, да. Таму кажуць, што Рыгор Кастусёў яшчэ валодае чорнай магіяй. Таму, ну, можа, беларускія ўлады баяцца яшчэ і гэтага. Тым не менш, вы мне так хітра і не адказалі на маё пытанне. Ўсё ж такі, які лёс чакае рускую мову ў выпадку прыходу партыі БНФ да ўлады? Я думаю, што рускай мове у Беларусі пасля прыходу Беларускага народнага фронта да ўлады не будзе нічога пагражаць. Афіцыйны статус? Зразумела, што дзяржаўнай мовай павінна стаць беларуская мова. Але як мова адносін міжнародных суадносін беларусаў і ужытку ўнутры Беларусі, я думаю, што Беларускі народны фронт прыпонаў ніякіх ставіць не будзе рускай мове. І як мы бачым, у тыя часы, калі беларуская мова была адзінай дзяржаўнай, рускай мове тады таксама нічога не пагражала. Неяк мой сябра адзін пажартаваў, што можна будзе сказаць, што беларусізацыя ў Беларусі паспяхова закончылася, ці, скажем, Беларусь нарэшце стала беларускай пасля таго, як па-беларуску загавораць усе міліцыянеры і прастытуткі. А для вас прыкметай беларусізацыі Беларусі што стане? Ведаеце, я на эту тэму як-то размаўляў з некаторымі высокапастаўленымі чыноўнікамі. Боже мой, я думаў, скажаце прастытуткамі. Не, высокапастаўленымі чыноўнікамі, хоць можа некаторых таксама можна назваць прастытуткамі. Некаторыя з іх адпавядаюць на сваіх пасадах сваімі паводзінамі. То некаторыя нармальныя чыноўнікі беларускія, яны мне адказалі на гэта пытанне так. Ты ведаеш, што калі будзе загад зверху нам размаўляць на беларускай мове, праз 3 дні усе беларускія чыноўнікі будуць размаўляць на беларускай мове. А як толькі беларускія чыноўнікі пачнуць размаўляць на беларускай мове, гэта пойдзе хваляй і для ўсіх іншых грамадзянаў нашай краіны. І настаўнікаў, і выкладчыкаў вышэйшых навучальных установаў і так далей. Але для гэтага трэба палітычная воля. Вот мне казаў адзін чалавек, ну, не буду называць імя, што ўсё ж такі Лукашенко добра валодае беларускай мовай. Наколькі праўда ці не? Бо на маю просьбу неяк гаварыць са мной па-беларуску, ён сказаў, а як да гэтага паставяцца рускамоўныя нашы слухачы? Я скажу, што па 5-бальнай сістэме ён на 4 балы валодае беларускай мовай і можа свабодна размаўляць на беларускай мове. Што можа прымусіць яго загаварыць па-беларуску? Пакуль што такой нагоды пакуль што няма. Я ва ўсякім разе такой нагоды пакуль што не бачу. А пагроза з боку ўсходу можа гэтым стаць? Ну, на маю думку, у часы кіравання Рэспублікі Беларусь Александром Лукашенко мы такога не дачакаемся. Вас называюць гомафобскай партыяй. Ну, я б не сказаў, што нас так называюць. І я такого ўжо давно не чуў. Даўно не чуў, то есть змяніла. Пасля таго, як вы папрысутнічалі на маршы ЛГБТ у Вільні. Я, як чалавек, маю права, або меў права там пабыць, і я ў гэтым нічога адмоўнага не бачу. І я не маю права таксама, як палітык, як чалавек, забараняць іншым пабыць на гэтым мерапрыемстве ці не быць на гэтым мерапрыемстве, або на іншых мерапрыемствах. Это права чалавека, вольнай краіны, тым больш чалавек знаходзіўся ў вольнай краіне ў Еўропе. І крытыкаваць чалавека за гэтага, для мяне гэта было трошку смешна назіраць за гэтай болтузнёй вакол майго імя і вакол гэтай падзеі.
Ну, отбылось, но отбылось. С кем не бывает. Один раз, ну, как бы, как говорится. Тем не менее, вот ситуация, формуется колона, на якой ви тоді присутнічали, за формуванням якої назирали, і вам кажуть, ну ви ж за свободу, да. Нате вам стяг, пройдите з нами вот за свободу. І що б ви сказали? Вот на гэта ёсць два погляды. Ёсць один мой унутраны погляд, так? Чалавечы погляд. І вось моя чалавечая сутнасць, конечно, вот гэтыя рэчы успрымае в негатыўным плане. Бо я ўсё ж таки мужчына, і для мяне... Мужчына видны, да, прыгожы. Для мяне узаемаадносіны мужчыны з мужчынай або жанчыны з жанчынай, ну, вызываюць непрыемныя ўяўленні, так сказаць. Я гэта не магу зразумець. Але ў той жа час, як палітык, я павінен гэтых людзей абараняць ад захадаў ненавіснікаў у плане іх збіцця, у плане іх і забіцця гэтых людзей. То, што ў Беларусі ўжо адбылося, калі чалавека забілі або збілі за такія свае погляды, гэта я не прымаю. Я гэта не прымаю. Але ў той жа час я кажу, што не варта гэтыя ўзаемаадносіны мужчыны з мужчынай або жанчыны з жанчынай папулярызіраваць у беларускім грамадстве. Не трэба пра гэта казаць з кожнай падваротні, не трэба пра гэта казаць ад кожнага вугла. Хто з кім спіць, гэта справа чалавека, які прыняў такое рашэнне, або жанчыны, або мужчыны. І мы павінны з вами успрымаць, што такія людзі ёсць. І ў грамадстве беларускім такія людзі ёсць. Ну і што, калі чалавек нарадзіўся такім чалавекам, калі бацькі яго нарадзілі такім, ну што мы павінны за гэта яго забіваць? Ну такія людзі ёсць. І таму я як палітык павінен гэтых людзей абараняць ад недарэчных паступкаў іншых людзей. Зразумела. Ну, карацей кажучы, спадар Рыгор можа сказаць так, стока вакол шмат прыгожых мужчын, але мне жанчыны падабаюцца. Так. Я люблю, каб я таксама падаваўся жанчынам. Так нягледзячы на тое, што ўжо і жонку колькі гадоў маеце, і дзеці, і ўнукі ёсць, вы ўсё ж такі любіце, каб на вас жанчыны нейкія яшчэ і чужыя вока клалі. Ну, ведаеце, я ж яшчэ разглядаю гэта з пункту гледжання палітыкі. Калі я іду на выбары, а жанчыны складаюць больш 50% выбаршчыкаў, то заўсёды, калі мужчына выглядае прыстойна, то жанчына падумае, за каго ж мне прагаласаваць. Ці за того мужчыну, які выглядае прыстойна, або за того мужчыну, які выглядае неахайна. За гэтыя 40 гадоў былі у вашай жонкі з аднаго боку, а з другого боку у вас да жонкі падставы для рэўнасці? Ну, ведаеце, калі мужчына кахае жанчыну, у тым выпадку жонку, то зразумела, што рэўнасць заўсёды прысутнічае у сямейным жыцці. А хто каго часцей раўнаваў? Ну, складана. Не лічылі мы, у каго, які ў нас рахунак па рэўнасці, але ж я думаю, што ў жыцці ў кожнай сям'і выпадкі рэўнасці бываюць. Давайте ўсё ж таки сур'ёзна, да палітыкі. Возьмеце дэпутацкі мандат, ведаючы, што вам яго, я не ведаю, Лукашенко сваім загадам па добрай волі дае. Я заўсёды кажу так, што верагоднасць таго, што выбаршчыкі 95-й купалаўскай акругі прагаласуюць за Рыгора Кастусёва, ёсць вельмі высокія шансы на перамогу. І калі ўсё ж таки нам удасца атрымаць станоўчыя вынікі, і я стану дэпутатам, то зразумела, што я планую мандат узяць. Перад вами гісторыя Ганны Канапацкай, якая па рашэнню партыі ўзяла мандат, якая пайшла, рабіла па яе словах, што магла, і сыходзячы з рэчаіснасці, а ў выніку была партыя абвінавачана ў тым, што яна не выконвае загады партыі. Зразумела, што я як старшыня партыі, як сябра партыі, я буду прыслухоўвацца да меркаванняў маіх сяброў, абавязкова, і я гэта раблю пастаянна з самых першых часоў стварэння партыі БНФ. Але калі ёсць малейшая магчымасць зрабіць добрую справу для
беларускага народа, для Беларусі, асабліва ў плане абароны нацыянальных інтарэсаў нашай краіны, для абароны незалежнасці, я гэта буду рабіць. Нават калі партыя скажа здраднік. Я думаю, што партыя в этом плане мне нічога не скажа насупраць, бо гэта наша агульнае меркаванне, гэта нашы асноўныя прыярытэты. І вось з такой мэтай мы і ідём на выбары. Бо, разумееце, ёсць рэчы, калі мы іх згубім, вот гэтыя рэчы, ну, напрыклад, мы згубім незалежнасць, то не будзе палітыка Рыгора Кастусёва. Можа, я буду як чалавек яшчэ жыць у Беларусі, а можа, не буду жыць у Беларусі, можа быць, прыйдзецца лобзікам піліць лес у лугой тайзе, бо гэта ўжо будзе адзіная краіна. Не будзе і прэзідэнта Рэспублікі Беларусь, не будзе і дэпутатаў Рэспублікі Беларусь, і палаты прадстаўнікоў, і вышэйшай палаты. Беларусь будзе проста ўскраек Расійскай Федэрацыі, а як жывуць на ўскрайках Расійскай Федэрацыі, мы можам убачыць на прыкладзе тых рэгіёнаў, якія зараз знаходзяцца ў Расійскай Федэрацыі. Хаця бы ўзяць тую Туву, да хаця бы ўзяць памежныя рэгіёны Бранскай і Смаленскай вобласці, якія мяжуюць з Беларуссю. Або ўзяць Пскоўшчыну, Новгародчыну. Вось менавіта хаця бы гэта данесці, каб зразумелі і дэпутаты, каб зразумелі іншыя беларускія палітыкі, вынікі ліквідацыі незалежнасці нашай краіны, да чаго могуць прывесці. Тады і нам з вами не аб чым будзе гаварыць, і не будзе еўрарада для Беларусі. Ну, добра, вот глядзіце, 17 лістапада адбываюцца выбары, Рыгор Кастусёў становіцца дэпутатам палаты прадстаўнікоў, 8 снежня Лукашенко сустракаецца з Пуцінам, падпісвае гэты праект дамовы аб паглыбленай інтэграцыі, якога ніхто з нас не бачыў, і адкрываем яго і бачым, што ну ўсё, суб'ект федэрацыі фактычна Беларусь становіцца. І што дэпутат Кастусёў зможа зрабіць? Ну, от я зноўку вярнуся да першага ваше пытання, на якое я не зусім дакладна адказаў. Ну, не ўсё адказаў, што вы мяне запыталі. Пра Канапацкую, пра Анісім. Проста многія нашы палітыкі, калі іх можна назваць палітыкамі, адносілись і да Канапацкай, і да Анісім такім чынам, што яны там павінны былі ўжо зрабіць рэвалюцыю і ў палаце прадстаўнікоў, і атрымаць вынікі, як у 1917 годзе ў Расіі, калі, як кажуць, скінулі цара, арыштавалі меншавікоў і атрымалі ў выніку бальшавіцкую ўладу. Вось не маглі яны зрабіць рэвалюцыю. І калі, зразумела, некаторыя палітыкі будуць чакаць ад Рыгора Кастусёва рэвалюцыі, гэта таксама будзе немагчыма. Але вось тое, што нам трэба дамагацца менавіта ў плане абароны незалежнасці, мы павінны будзем гэта рабіць. Ну, наколькі я чытаў праграму партыі БНФ, то бярем там пункты: беларуская мова адзіная дзяржаўная, уступленне Беларусі ў НАТО ў перспектыве, мяжа, сапраўдная мяжа паміж Беларусю і Расіяй, ну і гэтак далей. Але калі ўзяць нават гэтыя тры пералічаныя, што вы здольныя ў якасці дэпутата дамагчыся выканання гэтага? Зразумела, што адразу дамагчыся і ўступлення Беларусі ў НАТО, і ўступлення Беларусі ў Еўрапейскі звяз, і поўнае закрыццё расійскай мяжы за 4 гады это немагчыма. Але распачнём давайце з таго. Ну, у вас будзе 2 тэрміна, мы ж уже высветлілі. Ну, дай Бог. За 8 можете паспець. Давайте пачнём з таго. Адкрытасць расійска-беларускай мяжы. Да чаго прывяла эта адкрытасць мяжы? Зараз у нас у Беларусі шмат моладзі сядзяць у турмах за ўжыванне наркотыкаў, або за продаж наркотыкаў. І паказнікі па Беларусі ў працэнтных адносінах нашмат вышэй, чым у Расійскай Федэрацыі, чым у іншых краінах. Чаму гэта адбылося? Бо з тэрыторыі Расійскай Федэрацыі у Беларусь, а гэта прызнаў нават і Лукашенко, вялікім аграмадным валам пайшлі наркотыкі. І беларусаў проста наркадылеры, маладых гэтых беларускіх хлопчыкаў, проста скарыстоўваюць аграмаднае мяса для распаўсюду наркотыкаў па тэрыторыі Беларусі. Вы звярніце ўвагу, што ні адзін буйны наркадылер не папаў у турму за распаўсюд наркотыкаў на тэрыторыі Беларусі. Пападаюць мелкія пешкі,
Вы, школьники, студенты. Закладчики, Просто так. закладчики, да. Вы паглядзіце, колькі у беларускіх турмах, дакладней у ізалятарах часовага ўтрымання утрымліваецца нелегалаў у Беларусі, якія папалі на тэрыторыю Беларусі з тэрыторыі Расійскай Федэрацыі. Сотні людзей. Это іранцы, афганістанцы, выхадцы з Сярэдняй Азіі, якія якім-то чынам імкнулись папасці ў еўрапейскі звяз праз мяжу Беларусі з Літвой і з Польшай. Якім чынам яны папалі на тэрыторыю Беларусі? І колькі сродкаў, фінансавых сродкаў расхода Рэспубліка Беларусь на ўтрыманне гэтых людзей да адпраўкі іх на сваю радзіму. І плюс гэтаму, каб іх адправіць на сваю радзіму праз пакупку білетаў на самалёт або на цягнік, таксама Беларусь расходавае пэўныя сродкі на гэта. На гэта Беларусь расходавае мільёны даляраў. На жаль, беларускія ўлады пра гэта маўчаць. Колькі зброі прыйшло ў Беларусь праз расійска-беларускую мяжу. І я, як палітык, як кандыдат у дэпутаты, як старшыня партыі, як сябар партыі БНФ выступаю за кантроль на расійска-беларускай мяжы. Бо такім чынам, кантралюючы праход наркотыкаў, зброі, нелегалаў, мы паспрыяем усяму таму, пра што я ўжо сказаў. І змяншэнню ўжывання наркотыкаў на тэрыторыі Беларусі, і змяншэнню колькасці нелегалаў, і змяншэнню колькасці зброі на тэрыторыі Беларусі, і ўсяму іншаму негатыву, які ідзе на Беларусь з боку Расійскай Федэрацыі. Беларускі народны фронт выступае за далучэнне Беларусі да еўрапейскага звязу. Зразумела, што нас там пакуль што ніхто не чакае. Але мы павінны імкнуцца да таго, каб Беларусь увайшла ў еўрапейскую сям'ю народаў, у тым ліку і уступленне ў НАТО. Для чаго? Вось звярніце ўвагу, як вельмі аператыўна спрацавалі прыбалтыйскія краіны: Літва, Эстонія, Латвія. Вот, уступіўшы ў еўрапейскі звяз, далучыўшыся да НАТО, яны забяспечылі сабе абарону ад памкнення ў Расійскай Федэрацыі, ад памкнення ў Крэмля на захоп гэтых тэрыторый. Вот у Беларусі гэта пагроза існуець. У прыбалтыйскіх краінаў яна зведзена да мінімума. Ведаеце, што вам адкажуць? Пра Літву і Латвію вам скажуць, што вы хочаце, каб з Беларусі столькі ж людзей з'ехала ў працоўную міграцыю, колькі з іх, бо там зараз краіна паўпустая. Калі скажуць пра мяжу, скажуць: а вы ведаеце, як да гэтага паставіцца Расія? Вы думаеце, што беларусы менш з'язджаюць за межы Беларусі, чым грамадзяне прыбалтыйскіх рэспублік? Да не менш. І пра гэта вынікі перапісу, які зараз адбываюцца, пра гэта скажуць. Ведаеце, як я называю жартам усходнія гарады Беларусі? Я іх называю прыморскія гарады. Чаму? Скажу чаму. Бо ў прыморскіх гарадах заўсёды летам мужчыны ідуць лавіць рыбу, і ў гарадах прыморскіх застаюцца такія жанчыны, дзеці і старыкі. Так і ў Беларусі. Калі ўзяць раённыя цэнтры ўсходу Магілёўшчыны, Гомельшчыны, Віцебшчыны, то ўлетку пры выездзе мужикоў на заробкі ў Расійскую Федэрацыю застаюцца толькі таксама жанчыны, дзеці, старыкі, як і ў прыморскіх гарадах. Што зараз адбываецца ў Еўропе? Вы звярніце ўвагу, і Германія, і Польша прыняла законы з магчымасцю больш лёгкага уладкавання на працу для замежных, для прадстаўнікоў іншых краінаў. Таму на сённяшні дзень у Беларусі засталося 8 мільёнаў чалавек. Дзе падзелась 2 мільёны? Давайте думаць з вами. 700 тысяч вымерла за часы правлення Лукашэнкі, скарацілась колькасць насельніцтва, а ўсе астатнія з'ехалі за межы краіны. Такім чынам, Рыгор Кастусёў, старшыня партыі Беларускі народны фронт. Ну, спадзяюся, што спыніце і міграцыю, і напоўніце халадзільнік, і мову верніце. Я буду спрыяць спыненню, не толькі што спыненню міграцыі, я буду спрыяць і вяртанню тых людзей, якія выехалі за межы, каб людзі мелі магчымасць працаваць на тэрыторыі Беларусі. Я буду спрыяць таму, каб людзі і лепш жылі. Наколькі мне гэта ўдасца, я думаю, хоць па мінімум мне гэта ўдасца зрабіць. Вашы дзеці вернуцца, унукі? Мае унукі жывуць у Беларусі, мае дзве дачкі жывуць у Беларусі. На жаль, пакуль што адзін сын мой жывець у Польшы, але это не моя віна, не віна сына. Ён быў вымушаны з'ехаць вучыцца у Польшу, таму што яму тут не давалі магчымасць
і вучыцца, і працаваць. І ён атрымаў адукацыю магістра, закончыў яшчэ дактарантуру, што ў Беларусі для яго было немагчыма. Ну, будем спадзявацца, вернуцца усе пэўным часам. Ва ўсякам разе я спрыяю вяртанню яго на радзіму, а дзеці і ўнукі іншыя жывуць тут. Рыгор Кастусёў, дзякуй. Дзякуй вам.